Згодна з сельскагаспадарчай навукай, ураджайнасць фармуюць такія прыродныя фактары, як святло, вада, тэмпература, глеба. Адным словам, ураджай расце дзякуючы прыродным умовам. Так гэта ёсць ва ўсім свеце. Але ў Беларусі ураджай чамусьці расце насуперак умовам надвор'я. Вядома ж, неспрыяльныя гады бываюць, не без іх. Але пры савецкай, а цяпер лукашэнкаўскай уладзе чамусьці неспрыяльным робіцца кожны год. Не выключэнне і гэты. Весна наступіла задужа рана, не дачакаўшыся ўказу Лукашэнкі. І да яе прыходу не паспелі як след падрыхтавацца. Як адзначаюць лукашэнкаўскія кантралёры, напрыканцы сакавіка да пасяўной кампаніі не было гатова каля паловы тэхнікі. Не было нарыхтавана належнай колькасці ўгнаенняў, не хапала насення, паліва, запчастак і нават механізатараў. Ніхто ж не чакаў, што вясна так рана прыпрэцца. Дарэчы, вось сучасны выраз – пасяўная кампанія. Это ў продкаў было проста сяўба, па-расейску сев, а цяпер цэлая кампанія. Раней кампанія азначала ваеннае дзеянне супраць нейкага ворага. Таму, можа, ўсё часцей ездзіць Лукашэнка ў вайсковай форме маршала аграрных войскаў. А можа таму, што ездзіць на сельскагаспадарчыя прадпрыемствы цэлая кампанія правяральшчыкаў з розных сельгасустаноў, дзяржкантролю, пракуратуры і нават міліцыі. Вядома ж, на чале з Лукашэнкам. Куды ж без яго? Без яго нават камянёў з поля не могуць самі прыбраць. Чакаюць, пакуль іх носам не на дзяўбе. Посеяли по камням, а зимой вон. А как ты будешь убирать их? Что ты мне рассказываешь? Тебе озимое посеяно вот сейчас справа. По камням посеяны, там же валуны. Ладно, там маленькие камни. Я не ожидал, что у вас в Гродненской области такое безобразие. І работа закіпела проста на заўтра. Ой, я ледь не забыўся яшчэ пра журналістаў. Яны ў сельскай гаспадарцы хіба самае галоўнае, нават важнейшыя за вяскоўцы, у якіх ужо засталося кот наплакаў. Пра пасяўную кампанію пішуць газеты, гучаць радыёперадачы, ідуць тэлевізійныя сюжэты. З дзяцінства памятаю выразы. Яравы клін, работа кіпіць, шчыруюць, важкі колас, магутны трактар, вясенні дзень год корміць. Цяпер да традыцыйных медыяў падключыўся інтэрнэт, але мала што змянілася. Хаця што тая, вядома, змянілася. Найперш мова публікацыяў. Беларускай мовы становіцца ўсё меней, як і тых сялянаў на вёсцы. Усюды пануе расейшчына, а яшчэ пайшлі новыя назвы. Якія там табе вёскі? Аграгарадкі і ніякія не сяляне і не вяскоўцы. Аграрыі. Гэта гучыць горда, не тое, што нейкія там калгаснікі. Яшчэ адзін важны чалавек у аграрыяў – гэта поп. Дарэчы, дарэмна, што іх так называлі Пушкін з Някрасавым. Цяпер таксама ніякі не поп, толькі бацюшка. Без бацюшкі ўжо ў поле ніяк. Не вырасцеш ні халеры. Бацюшкі акрапляюць святой вадой і зерня, і трактары, і сеялкі, і саміх аграрыяў. Для надзейнасці не пашкодзіла пішаманаў паклікаць, каб падскакалі з бубнамі каля вогнішча. Як бы это не беларускае, але што там ужо беларускае засталося? А яшчэ цёткі і дзядзькі ў народных строях, і работнікі культуры, і начальства, з песнямі, з гармонікамі, з лупкамі, з дыванкамі ды ручнікамі. Хай толькі паспрабуе той ураджай не вырасці. Праўда, ёсць фактар, які можа звесці на нішто ўсе гэтыя старанні. Гэта беларусы, што з'ехалі за мяжу, для якіх таксама прыдумалі новы тэрмін. Збеглыя, яны шкодзяць усюды, дзе толькі можна, як той чорт Янку з казкі Владзіміра Караткевіча. Ды куды там? Горш. У якіх толькі грахах не абвінавачваюць іх розныя ідэолагі ды прапагандысты. І нават сам Лукашенко. Они о чем говорят? Как это отобрать и поделить. Они не говорят о том, что надо производить, что надо сеять, убирать, какие-то проекты создавать. Да нет, приватизация. Гэта яны кідаюць каменне на палі, ламаюць агрэгаты, насылаюць розную непагадзь, сеюць пустазелля, закідаюць розных шкоднікаў на палі ды хваробы, ад якіх дохне жывёла. Чым Беларусь адрозніваецца дастатня асвету? У іншых краінах народ корміць свой урад, а вось у Беларусі наадварот. Яшчэ з савецкага часу так павялося і дасягнула свайго росквіту пры Пятру Машэраву. А ўжо пры Лукашэнку дык стала проста культам. Как будем и за счет чего кормить скот? С населением у нас проблем нет и быть не может. Які клапатлівы гаспадар. Спачатку пра людзей дбае, але і пра скаціну не забываецца. Усюды парадачык.
Это ў тых Еўропах фермеры шляюцца па вуліцах і перашкаджаюць сваім урадам працаваць. Толькі вось чамусьці ў той жа Польшчы ці Літве народ зусім не галадае. Наадварот, крамы поўныя прадуктаў, а Дуда ці Наўседа не праводзяць нарадаў і селектараў аб сельскай гаспадарцы. А ўсё таму, што сельская гаспадарка ў прыватных руках. Што ж датычыцца самой сельскай гаспадаркі, то мы разумеем, што ў нас на 90% яна дзяржаўная. І тыя паказнікі, якія ў ёй ёсць, яны, конечно, не адпавядаюць 21 стагоддзю. Мы бачым, што побач у той самай Літве, паказнікі вышэйшыя. Нам вельмі малую тэрыторыю, амаль такі ж уражай збожжавых. Тое ж і ў малочнай прадукцыі. І Наўседа не крычыць, што мы вялікая малочная дзяржава, і пугай нікога не паганяе. Хаця за гады кіравання Лукашэнкі сельскае насельніцтва скарацілася больш, чым на 1 мільён чалавек, з гледзяшча развітых краін, і цяпер у Беларусі вялікая. У Беларусі ж вакол сельскай гаспадаркі корміцца процьма дармаедаў, якія для нармальнай эканомікі не патрэбныя. Ведаем ли мы об этом? Ведаем. Ведает ли об этом министр сельской господарки? Ведает. Ведает ли об этом Лукашенко? Так само ведает. Все яны ведаюць, і менавіта таму яны і не ідуць на ніякую прыватызацыю. Лукашенко лічыць сельскую гаспадарку сваёй уласнасцю. Дарэчы, як і ўсю краіну. Таму пакуль ён кіруе, ніякіх рэформаў чакаць не варта. Я ж цвёрда ўпэўнены, што будучыня беларускай сельскай гаспадаркі за прыватнікам. Так і лічыў у 90-е, так лічу і цяпер. Шкада страчанага часу, але лепш позна, чым ніколі. Беларусь выжыве, нягледзячы ні на што. Жыве Беларусь. Зміцер Лупач, Белсат.